На бібліятэчнай паліцыі на шматлікіх выязных выставах, у якіх прымае ўдзел Віцебская абласная бібліятэка імя Владзіміра Леніна, увагу заўсёды прыцягвае выданне «Віцебскі край». Гэта зборнікі матэрыялу аднайменнай канферэнцыі, правядзенне якой пачалося з 2015 года. Кожная з праведзеных канферэнцый прысвячалася знакавым падзеям у жыцці Віцебшчыны і ўсёй краіны. Першая канферэнцыя была прысвечана 170-годдзю з дня нараджэння беларускага этнографа, фалькларыста, краязнаўца Мікалая Нікіфароўскага. У 2016 годзе адбылася канферэнцыя да 385-годдзя выдання буквара Спірыдона Собаля. На канферэнцыі «Віцебскі край» у 2017 годзе таксама працягвалася тэма гісторыі кнігі, і яна была прысвечана 500-годдзю беларускага кнігадрукавання. Зборнік канферэнцыі, том 3, змяшчае шмат даследаванняў пра Францыска Скарыну, а таксама цікавыя матэрыялы па літаратурным, рэлігійным краязнаўстве. Дзве канферэнцыі у 2018 і 2023 годах былі прысвечаны юбілейным датам утварэння Віцебскай вобласці – 80 і 85 год. У зборніках том 4 і том 9 змешчаны матэрыялы гісторыі развіцця транспартнай сеткі, прамысловасці краю, знакамітым людзям-уражэнцам Віцебшчыны, успаміны удзельнікаў Вялікай Айчыннай вайны. Аб'яўленаму ў краіне году малой радзімы прысвячалася 5-я канферэнцыя «Віцебскі край». Асобна была выдзелена тэма 325-годдзя Бібліі для народа, створанай уражэнцам Дуброўна Васілём Коранем. Тэма Вялікай Айчыннай вайны гучала на кожнай з праведзеных канферэнцый. 75-годдзю перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне была прысвечана 6-я навукова-практычная канферэнцыя «Віцебскі край». У 2021 годзе наша канферэнцыя выходзіць на больш высокі ўзровень, і да яе арганізатараў далучаецца Інстытут гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. 7-я канферэнцыя «Віцебскі край» прысвечана году народнага адзінства. Зборнік канферэнцыі змясціў матэрыялы па культурнай спадчыне Віцебшчыны, традыцыях рамёстваў і народнай педагогікі, дзейнасці музеяў і гісторыі гарадоў прыдзівення. 2022 год быў аб'яўлены ў краіне годам гістарычнай памяці, і канферэнцыя «Віцебскі край» была прысвечана гэтай падзеі. 8-й том зборніка уключыў матэрыялы пра вытокі беларускай дзяржаўнасці, рэалізацыю гістарычнай палітыкі Рэспублікі Беларусь, генацыд беларускага народа, даклады пра розныя перыяды гісторыі Віцебшчыны. 10-я навукова-практычная канферэнцыя «Віцебскі край» прысвечана 1050-годдзю горада Віцебска і 80-годдзю вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. У 2024 годзе да арганізатараў канферэнцыі далучыўся Цэнтр даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Безумоўна, гэта ўзбагаціць нашу канферэнцыю новымі прафесійнымі даследаваннямі, з якімі выступяць навукоўцы.